Прывітанне, шановныя сябры і сяброўкі, з вами YouTube канал Бугурт. І сёння ў мяне інтэрв'ю. Сёння мы паразмаўляем з тем народам аб яго black metal праекце «Заклён». Вітаю. Прывітанне. Итак, першае пытанне. Праект «Заклён» пачынае сваю дзейнасць аж з 99-го года, але уся лірыка тваіх песень адразу была на роднай мове. У той час моладзь, наадварот, імкнулася да лірыкі на ангельскай, а ў цябе менавіта беларуская мова, свая. Чаму так? Пачаць трэба з таго, што падчас майго захаплення цяжкай музыкай у тыя часы аднойчы я пачуў гурты, якія спявалі па-беларуску. Нашыя гурты на пачатку 2000-х гадоў, гэта была Апраксія, гэта берасцейскі Гейтвард, такі гурт быў. Быў такі праект Алатыр і нейкія іншыя, якія ўжо, пэўна, не ўзгадаю. Вось. А тады я ўжо блукаў па лясах, па балотах усялякіх, і менавіта вось іх музыка разам з беларускай мовай, з роднай мовай, яна мне вельмі атазвалася ў сэрцы. Я пачаў спрымаць гэта не проста як нейкія метал-кампазіцыі, а ў гэтых спевах я адчуў вось подых гэтай зямлі. І гэта вельмі атазвалася мяне ў сэрцы. Вось. Ужо тады я думаў пра тое, каб нейкую пісаць, спрабаваць сам сваю музыку. І вось гэты вось момант, ён, напэўна, пераломным у нейкім сэнсе стаў, што я вось адчуў, што я павінен рабіць, і мушу рабіць гэта ўсё на беларускай мове. Вось. Да блэк-метала гэта яшчэ, в прынцыпе, ніякага дачынення не мела, а потым я пазнаёміўся з нарвежскім блэк-металам, з класічнымі альбомамі Darkthrone, Burzum, Carpathian Forest, і гэта проста перагарнула ва мне ўсё. Калі я слухаў вось гэтыя беларускія гурты, яно вось проста было такое захапленне, проста вось адбівалася ў сэрцы, я адчуваў моц прыроды, вось. Але ўсё адно мяне нейкая туга ўсё адно з'ядала, што гэта ўсё справы былых часоў, гэта ўсё ўжо некуды знікае, быццам бы я вось адзіная нейкая істота, якая вось блукае па гэтых лясах. І калі прыйшоў час, калі я пачуў вось чорныя гімны нарвежскага блэк-металу 90-х гадоў, вось гэта музыка, канешне, мяне вельмі ўразіла. Я адчуў тую тугу, тую лютасць вар'яцкую, тую вось нянавісць да чалавецтва, якое вось прыйшло да таго, да чаго прыйшло. І гэта вось музыка, яна сапраўды у маім сэрцы выпаліла вялізную чорную дзірку, якая ўжо, як вось нейкая трутнай крывёй, пачала паціху запаўняцца маімі думкамі наконт вось сваёй творчасці, нейкай музыкай, нейкімі мелодыямі, якую я хацеў ужо ўвасобіць. І я, слухаючы вось, напэўна, год ці два менавіта нарвежскі блэк-метал, я нават не спрабаваў штосьці распачаць сваё. Вось, але ўсё адно, гэта было яшчэ не зусім тое, я яшчэ свой шлях я не бачыў. А потым я пазнаёміўся з крывійскім сапраўдным блэк-метал андэрграундам, з гуртамі Крук, з праектам Пэган, праектам Карачун, Афумсхах, таксама можна, в прынцыпе, згадаць. Штурм праект такі быў таксама. І вось тут усе вось элементы мазаікі сталі на сваё месца. Вось тады вось не нарвежская, а менавіта крыўская цемра, вось яна пранікла маё сэрца, і я ўжо пачаў бачыць свой шлях. Я вось адчуў нейкае такое нават шчасце, напэўна, што я бачу сцежку, па якой мне на сваім месцы. Так. Я ўсё адно разумеў, што гэта будзе мая сцежка, мой шлях, што гэта не будзе другі Крук, другі там Карачун. Але вось яны мяне вельмі натхнілі больш за ўсё. Нейкая эстэтыка, канешне, засталася з Нарвегіі, нейкія ідэі, таму што для мяне таксама ўвесь час былі важны тэксты спеваў. Мне вельмі адбіваліся тэксты на беларускай мове. Я перакладаў тэксты нарвежскіх гуртоў. Ёсць там, канешне, тэксты даволі наіўныя, даволі такія
Ну, хаця хто я такі, каб абмяркоўваць творчасць тых, хто тады гэта ствараў. Мяне на пачатку, напэўна, таксама хапае такіх тэкстаў. Але вось гэта для мяне было важна. І лірыка вось менавіта крыўскіх нашых гуртоў, яна таксама вось вельмі моцна паўплывала і вот так вось нарадзіўся Заклён. А што датычыцца 99-го году, тады запісана была дэмка проста касетная, «Меч старажытнага лесу» яна называлася. Гэта я пісаў, там проста былі гітары без ударных, проста перагружаныя гітары і вось мае воплі, скажем так. Гэта пісалася ў вёсцы маёй старой, там у сараі нейкім. Я тады працягнуў электрычнасць, сеў за гітарай, уключыў на касетным магнітафоне мікрафон і ўсё гэта запісваў. Ну, на жаль, гэтая дэмка, яна так і знікла. І, ну, яна яшчэ была, гэта быў яшчэ, ну, не зусім Заклён, гэта была музыка натхнёная вось менавіта першай хваляй маіх беларускіх гуртоў, гэта вось Апраксія, Гейтвард, вось і інш. Хаця тады я ўжо, а можа быць, я тады ўжо і нарвежскую сцэну паціху слухаў. Там толькі пазнаёміўся, я ўжо не ўзгадаю. Ну, факт тым, што вось. А ўжо больш асэнсавана была запісана ўжо першая дэмка «Заклён», «Вечнасць усе праглынальная цемра». А вось зараз, калі пішаш песні, што для цябе першапачынальная, лірыка ці музыка? Што з'яўляецца першым? Ну, падчас свайго творчага шляху былі, ну, і так, і гэтак было. Быў час, калі я пісаў проста вершы, асабліва падчас сваёй службы ў арміі, проста вершы, і я, ў прынцыпе, так, у мяне ў галаве былі пэўныя мелодыі, якія вось, на якія можна пакласці гэтыя вершы. Штосьці так вершамі засталося, а штосьці знайшло сваё ўвасабленне вось у першых альбомах «Заклён», першых дэмках. Цяпер ўсё крышачку іначай. Пачынаючы з альбома «Ніколі» 13-го году, 14-го, напэўна, я стараюся все свае альбомы рабіць канцэптуальнымі. І я ўжо загадзя ведаю, што я хачу укласці ў сваю музыку, што данесці сваёй музыкай, ну, як данесці, да самога сябе, таму што ўся моя творчасць, на па вялікаму рахунку, толькі для сябе. Нараджаецца спачатку канцэпцыя, я ўжо ведаю, пра што гэта будзе, потым нараджаецца мелодыя. Я працую над музыкай, і потым пішу ўжо адпаведную лірыку з адноснасці з канцэпцыяй, і каб яна, ну, клалася пад рытмічны малюнак гэтай музыкі, гэта таксама, я лічу, важна. Вось раз мы ўжо узгадалі альбом «Ніколі», на мой погляд, гэта такі самы цягучы, самы журботны твой альбом. Атмасфера жаху, там няма лютасці, няма жэсці, але ёсць вось такі плач, роспач. Што там была за канцэпцыя? Таму што падобных альбомаў у цябе болей няма. Вось ён такі адзін. Я хацеў запытацца пра яго потым, але ўжо раз пайшла гаворка, то адкажы зараз. Ну, што датычыцца «Ніколі» альбома, гэта самы асабісты мой альбом «Заклён», які я, напэўна, адлюстраваў менавіта сябе як асобу. Проста цяпер вось «Заклён», мне падаецца, не я кірую «Заклёнам», а «Заклён» ужо нейкая такая сутнасць, якая нарадзілася. І вось яна ўжо такая непадкантрольная мне, як нейкая стыхія, як нейкі шторм, якую я спрабую з якой крышачку сабе набраць нейкай моцы. Вось. А што датычыцца «Ніколі», гэты альбом, гэта адлюстраванне таго, як я сябе адчуваў той момант. Гэта я проста як творца «Заклён», я такую праявіў нахабнасць, скажем так, выкласціся сам туды, у гэты альбом. І тады сапраўды быў вельмі-вельмі эмацыйна цяжкі для мяне стан. Гэта самы дэпрэсіўны мой альбом, таму што ён вось адбівае мяне такога, як я ёсць. Можа быць, ён «Заклён», прынамсі цяпер, ён не зусім пра гэта, але вось на той момант я дазволіў сабе зрабіць яго такім. Таму ён вось цалкам адпавядае таму, як я сябе адчуваў. І таму такім ён атрымаўся, і таму ён вельмі дарагі для мяне. І ён першы атрымаўся менавіта канцэптуальны альбом. І вось з таго часу я зразумеў, што вось кожны альбом, ён як дзітачка нейкая павінен мець пэўную канцэпцыю, ну, для мяне самога.
Ну вось гэта цікавыя словы пра тое, як ты праз сябе музыку прапускаеш. З гэтай нагоды цікава ў цябе запытаць увогуле, як ідзе творчы працэс, як нараджаюцца новыя песні. Ну, гэта таксама даволі такія выпадковыя рэчы часам атрымліваюцца. Вось я магу я ніколі сабе не стаўлю дэдлайнаў, што мне вось трэба прыйсці і напісаць нейкі спеў. Всё, я вось блукаю па лясах, і ў мяне ў галаве нейкая можа нарадзіцца мелодыя, нейкія словы. Вось я потым ужо па прыездзе дадому ці там у сябе ў вёсцы там магу штосьці накідаць нейкія мелодыі. Я там, напрыклад, мне нарадзілася нейкая мелодыя, я яе там тэлефон намычаў, вось, і дома ўсё гэта на гітары потым зайграў. Менавіта канцэпцыя, яна вось вельмі важная для мяне зараз. То бок я ведаю, якім вось я хачу зрабіць наступны альбом «Заклён», і калі ў мяне штосьці нараджаецца, што і туды падыходзіць, мяне шмат чаго нараджаецца ва мне, штосьці там знаходзіць адбітак дзесьці ў іншых месцах, штосьці знікае, потым забываецца. Вось, але тое, што датычыцца «Заклён», тое, што вось нараджаецца, і тое, што я вось хачу потым, каб гучала ў «Заклён», яно потым пераносіцца на нейкія носьбіты. Я магу год не пісаць, я магу 2 гады не пісаць. Вось на дадзены момант з выхаду альбома «Марна» вось прайшло колькі ўжо 2-3 гады. Так, амаль 3 гады. Я зрабіў паўнавартасных 2 спевы толькі. І ёсць напрацоўкі на іншыя спевы. І таму я нічога кепскага наконт гэтага не адчуваю, мне кайфова, мне добра. Таму што для ўсяго свой час. І што датычыцца «Заклён», я ж кажу, я ўжо гэтай субстанцыі не кірую. Калі яна вось прыйдзе ў гэты свет, значыцца, а я проста як праваднік. Таму гэта не я ствараю «Заклён», а «Заклён» праз мяне, вось гэтая нейкая сутнасць, яна праз мяне выходзіць у гэты свет. Ну, у хуткім часе яшчэ новых альбому нам не чакаць, як я разумею. Бліжэйшы, год дакладна не. Далей не ведаю, таму што, можа быць, я сёння прыеду ўвечары і 2 спевы запішу. Я не ведаю, насамрэч. Ну так, бліжэйшы час, што датычыцца менавіта «Заклён», бліжэйшы год дакладна нічога не будзе, ніякіх новых рэлізаў. Я на новы альбом, я ведаю, якім он павінен быць для мяне. Я сам для сябе задраў вельмі высокую планку і ведаю, каб мне гэта ўвасобіць, мне трэба болей часу, чым звычайна зараз. Прыйдзе час для «Заклён», тады ён будзе. Ну, ты гаворыш, што канцэпцыя ўжо ў цябе ў галаве складзеная, так? А што это за канцэпцыя і чым яна адрозніваецца ад, напрыклад, альбома «У нябыт»? Што датычыцца канцэпцыі новага альбому, я б, шчыра кажучы, зараз карты раскрываць вельмі не хацеў бы, таму што яшчэ штосьці можа памяняцца, але чаго чакаць цемры, беспрасветнай лютай цемры. Вось гэта я магу адзінае сказаць, чаго чакаць, проста безлітаснай цемры. Будзе нешта падобнае на «Марну»? Не, гэта будзе крышачку іншы, і гэта будзе ўжо нават крышачку іншы «Заклён». Хаця напэўна, для слухачоў там для мяне штосьці так пэўна памяняецца, для слухачоў знаёмых з творчасцю гэта будзе пазнавальны ўсё той же «Заклён», але гэта будзе не падобна ні на «Марну», ні на «У нябыт», ні на іншы нейкі альбом. Ну, прынамсі, вось менавіта цяпер я думаю так. У мяне вось такая задумка. А што датычыцца «Марны», гэта песні, якія былі напісаны асобна, ці проста гэта некалькі трэкаў, якія канцэптуальна не ўвайшлі ў альбом «У нябыт»? Як было? Тут трэба звярнуцца да канцэпцыі альбома «У нябыт». Таму што гэта розная музыка. Так, гэта розная музыка. І альбом «У нябыт», ён натхнёны менавіта балотамі. Я якраз падчас працы над гэтым альбомам, падчас пачатку працы, скажам так, я набыў сабе хатку ў вёсачцы пад Ельняй і вельмі шмат часу праводзіў, блукаючы там па балотах, па палёх, па лясох. Мне хацелася стварыць проста атмасферны прыродны альбом, але таксама працяты такой тугой, якая вось «Золак апошніх дзён», напрыклад, спеў, яна там вельмі адчуваецца. Ну і спеў «У нябыт» сам таксама.
Вось, і мне хацелася зрабіць просто такі павольны, марудны, цягучы, атмасферны альбом. Вось, і я гэта зрабіў. На гэтым альбоме няма ніводнага бас-біта, напрыклад. І гэты альбом, ён цалкам адпавядаў вось той канцэпцыі, якую я хацеў яе ўкласці. Але сябе не падманеш, і у той жа час я ўсё адно ствараў такую лютую музыку, злыя спевы. Гэтыя спевы таксама нараджаліся, я быў не ўладар над гэтым, але па канцэпцыі яны зусім не падыходзілі да альбома ў нябыт, і падчас ужо запісу альбома ў нябыт я ў астатку меў вось некалькі спеваў змарныя, там 2 ці 3 было, і альбом у нябыт цалкам. Ну, а дапісваць да паўнафарматніка зноўку навошта? Гэтыя спевы 4 нарадзіліся, і яны вось былі выдадзены ў фармаце EP. Хаця EP гэта такое ўсё умоўнае. Гэта можна лічыць проста альбомам. Калі мы уже крануліся альбома «Марна», хачу узгадаць твой праект «Смуга». Там таксама было 4 моцных бронебойных такіх баевіка, якіх ты выдаў пад другім імем. Чаму гэта «Смуга», чаму это не «Заклён»? Ну, адказ той же самы, што гэта па канцэпцыі іншая музыка, і яна была выканана крышачку, як мне падаецца, у іншым ключы, скажем так. Па-першае, там гэта быў мой першы эксперымент з паніжанымі страямі гітараў. Другое, гэта асобная нейкая рэч, асобная субстанцыя, гэта проста даніна чорнаму гушчару. Тамака няма, то бок у «Заклёне» ёсць я як асоба, дзесьці я там блукаю па спевах «Заклён», як вось асоба, дзелюся сваімі думкамі нейкімі, дзесьці там тугой дзелюся. А «Смуга» гэта проста даніна чорнаму лесу. Гэта ты вось заходзіш у гушчар, і проста спевы ветра нейкага, стыхія з нейкімі чужымі для чалавека спевамі, з'явамі страшнымі нейкімі. І гэта вось «Смуга», гэта іншае, гэта не «Заклён». Таму, хоць, канешне, я гэты праект першапачаткова выдаў у лічбавым варыянце, інкогніта, скажем так. Я не хацеў казаць, што гэта мой праект і што ўвогуле якая гэта краіна, але, ну, канешне, у сеціве гэта ўсё хутка раскусілі. Не, так хто пачуў, таму ўсё ясна, адразу становіцца. Я разумею, што калі гэта ўсё выдалася пад назвай «Заклён», то ўсе прынялі б гэта за чарговы альбом «Заклён», і ўсё было б добра, і нікога пытанняў не ўзніклі. Але ў мяне ёсць пытанне, я як творца бачу, што гэта не «Заклён», гэта «Смуга». І гэта праект такі эксперыментальны, над якім я планую яшчэ папрацаваць, але гэта будзе ўжо іншая крышачку музыка, чым на першым альбоме. Праект, дзе я мушу паэксперыментаваць. Ну, то былі такія прамыя жорсткія баевікі. Калі будзе штосьці яшчэ, то гэта ўжо... Пакуль не магу сказаць. Пакуль у мяне ёсць пэўныя думкі, і мне трэба паспрабаваць гэта зрабіць. Калі мне гэта не спадабаецца, то тады сэнсу ў тым, што я зараз распавяду, няма. Так што пакуль што, калі яно штосьці будзе, то яно будзе, а казаць пра гэта зараз сэнсу няма. Раней ты удзельнічаў у шматлікіх сплітах, рабіў розныя праекты сам і таксама быў удзельнікам. Зараз у цябе толькі «Заклён». Ты вырашыў на ім засяродзіцца, я так разумею. Насамрэч, я нічога не вырашаў. Проста атрымліваецца, як атрымліваецца, і тыя гурты, у якіх я прымаў удзел, ну, там насамрэч гурт быў адзін, гэта «Desolate Heaven», з маімі там паплечнікамі. Ён зараз ужо не існуе, гэты гурт. Быў праект «Храсвельгар», такі эмбіент з кавалачкамі блэк-металу. І ён таксама пахаваны. Так атрымліваецца, што цяпер у мяне ёсць вось «Заклён», ёсць «Смуга», але у мяне ёсць яшчэ пэўныя планы зрабіць... Хочацца вельмі пайграць дум-метал. Вось, і ёсць пэўныя планы ўжо на гэта. Будзе такі праект, нашчадак майго думага праекту «Пагост». Але крышачку з іншай канцэпцыі, крышачку з іншай музыкай. Ну, зноўку ж, гэта ўсё хацелася б мне. Вось, таксама ёсць ідэя зрабіць акустычны праект, пакласці вершы «Заклён», тэксты,
на акустычную гітару і зрабіць такі акустычны такі вось праект, такі восеньскі. А вокал тады будзе чысты? Вокал будзе чысты, так. Вось. І назваць яго «Рэха заклёнаў». Прыгожа. Вось. Ну, гэта ўсё ў думках, і я просто зараз гэта ўсё агучваю, калі гэта не спраўдзіцца, то не спраўдзіцца, я адразу. Але ўжо калі гэта зафіксавана, то можа быць. Ну, побачым, будем чакаць. У сусвет. Калі выйдзе, узгадайце вось Так, гэта інтэрв'ю. Так што насамрэч думак, нават не планаў, а думак хапае. Вось. Але, канешне, заклён гэта маё ўсё, гэта маё такое самае улюблёнае дзіцятка, скажем так. Ці я ягонае. Вось што датычыцца іншых праектаў. А спліты усялякія, ну, там іх не шмат было насамрэч. Я ўдзельнічаў там у трыбюце Basic Hate, калісьці на касеце выхадзіў. Ну, вось Desolate Heaven з плітамі быў. Ёсць яшчэ праект мой касмічны Defunctus Astrum, касмічны блэк-метал, запісаны там адзін альбом паўнавартасны. Магчыма, аднойчы працягнецца праца і над ім, калі мяне будзе пэўнае натхненне для стварэння падобнай музыкі і напісання падобнай лірыкі. Вось, так што. А вось, напрыклад, пазваць каго-небудзь на вакальны фіт нікалі думак не было? Ці гэта не ў канцэпцыі заклёна таксама? Не, тут справа ў тым, што канцэпцыі не канцэпцыі, пакуль што не было патрэбы такой. Калі патрэба ўзнікне раптам, калі я зразумею, што я хачу зрабіць штосьці такое, што не выцягну, напрыклад, сам, я не хачу удзел дзеля ўдзела. Я хачу, калі штосьці будзе, нейкі гасцявы там вакаліст, напрыклад, то гэта павінна адбыцца натуральна, што менавіта мне патрэба у гэтым. Прыўнесці штосьці ў кампазіцыю. Так, калі я зразумею, што мне трэба штосьці зрабіць такое, што я сам не пацягну, я кагосьці запрашу, хто гэта можа зрабіць, ніякіх пытанняў і праблем з гэтым няма. Так што магчыма, але не факт. Таксама я цябе хачу запытаць аб канцэртнай дзейнасці. Звычайна моладзь рвецца на сцэну, калі нават не мае ні матэрыялу, ні вопыта канцэртнага, нічога. А вось ты адразу вырашыў, што заклён гэта будзе менавіта студыйны праект? Так, у мяне заўжды была ўпэўненасць, што заклён заўжды застанецца менавіта студыйным праектам і не пакіне межы студыі нейкіх лясоў, скажем так, і на сцэне ніколі не будзе. Мне падавалася, што я не змагу перадаць тую атмасферу, якую я сам для сябе стварыў заклён, перадаць гэта са сцэны. Гэта па-першае. Па-другое, калі б у мяне быў паўнавартасны гурт, напрыклад, то гэта было б прасцей. А улічваючы, што я быў адзін, гэта. Ну, заклён для мяне тады была такая надта інтымная рэч, і кагосьці нейкіх людзей, ну, знаёмых музыкаў у мяне не было таксама, якім бы я мог даверыцца у гэтым сэнсе. І цягнуць у заклён нейкіх людзей, каб яны там штосьці для сцэны, ну, мяне не было гэтай ні патрэбы, ні думак такіх, нічога. Вось. Але з цягам часу, і я заўжды ў інтэрв'ю казаў, што не, заклён на сцэне, не, прабачце, да пабачэння. У гэтым была мая пазіцыя такая, згодны быў я з Варгам Вікернесам, калі ён там выказваўся наконт жывых выступаў перад п'янымі металістамі. Вось, але з цягам часу я канцэрты сам я наведваў, і мне больш падабалася быць у зале, чым на сцэне. Але з цягам часу я глядзеў нейкія канцэрты, узровень канцэртаў, метал-канцэртаў падвышаўся, менавіта блэк-метал, стваралася пэўная ўжо атмасфера. Вось, гурты стараліся праз сваё выступленне перадаць пэўную атмасферу нейкую і зрабіць сапраўды вельмі ўсё добра і файна. Я паціху пачаў задумвацца, але зноўку ж натыкаўся на тыя ж самыя праблемы, як адсутнасць музыкаў, як трэба штосьці для гэтага, скажем так, рабіць. Мне было цікава рабіць музыку. Вось што датычыцца майго стаўлення да жывых выступаў. А потым на Беларусі праводзіўся фэст
і адзін чалавек мяне вельмі настойліва прасіў. Маўляў, Лёша, збяры склад, давай выступім. Прыязджаюць, гурты, будзеце адзіным гуртом беларускім на сцэне. Прыязджаюць гурты замежныя, давайце зрабі. Там было яшчэ, напэўна, месяцы 3 ці 4 да гэтага, ці, можа быць, паўгады ўвогуле. Вось, гэта Воля Вечэрская. Прывітанне, Воля, калі глядзіш. І я тады ўжо падумаў, ладно, гэта было вельмі настойліва, і я падумаў, ладно, я паспрабую. І неяк так хуценька апынулася, што праз месяц я ўжо стаю на рэпетыцыйнай кропцы, і мы рэпетуем спевы «Заклён». І я такі, вось так. Я ўжо ведаў, якім павінен быць заклён на сцэне. Канешне, першыя выступы гэта ўсё яшчэ удасканальвалася, ўсё прыходзіла разуменне, сваё адчуванне, мне трэба было разумець, як я сябе буду адчуваць на сцэне. Але ўжо падчас рэпетыцый я пачаў адчуваць, што я ўпадаю такі нейкі пэўны транс, што гэта сапраўды нейкі рытуал. Нават на рэпетыцыі я адчуваю амаль тыя ж самыя эмоцыі, як і на канцэрце, што мяне працінае проста ўсяго. І я зразумеў, што гэта мне трэба, што гэта тое, яшчэ такі кавалачак гэтай мазаікі. Таксама ёсць якаясьці моц, так, у жывым выступе? Конечно. І я яе сам адчуваю, то бок зразумела, што з зала, калі гэта на сцэне, гэта моц адчуваецца. Але калі цябе самога, ты на сцэне, ты ствараеш гэта, цябе працінае, гэта вельмі важна. Вось і выніку адыгралі мы гэты першы канцэрт з Калманкантаяй і чэхамі Інферна. Хтосьці там яшчэ Вахт быў, карацей, вось. І вельмі было, спрыняла грамадства нас вельмі добра, нечакана. І потым ужо пайшло-паехала. А як увогуле сябе адчуваеш на сцэне? Вось калі ідзе выступ? Я выходжу на сцэну, і палова спева мне хапае, каб увайсці ў пэўны транс, і ўсё, я ўжо вакол мяне няма нічога, то бок няма ні гледачоў, ні музыкаў, ні маіх, ёсць толькі я і вось гэты шторм, гэта музыка. Як у цэнтры шторма сябе адчуваю, і я ўжо, гэта не я ўжо за сябе не адказваю. Таму нейкія, можа быць, хтосьці там крыўдзіцца, ведаеш, калі там просяць там са сцэны там краба якога даць, ці там штосьці, ці там я там, не іду на нейкі кантакт, я проста не ў стане. Мяне няма гэта. Я пакідаю цела, а гэта вось абалонка нейкая там на сцэне застаецца. Ад гэтага і называеш канцэрты рытуаламі. Так. Я разумею, так? Для мяне гэта паўнавартасны рытуал, так, без ніякага пафаса нейкага ці чагосьці. Для мяне гэта рытуал. Як хутка нам чакаць новы выступ Заклёна, жывы? Новы выступ Заклёна. Я вельмі спадзяюся, што падчас лета, крайні тэрмін восень, штосьці будзе. То бок прапановы я атрымліваю даволі рэгулярна. Але па тым ці іншым прычынам я вымушаны адмаўляцца. То бок ёсць пэўныя моманты, сцэна, напрыклад, то бок месца выступу, гурты, з якімі мне было б цікава выступіць, а не проста, мяне няма мэты проста выступіць дзеля факта выступлення. Мне хочацца рабіць гэта ўсё пэўным чынам, як я сабе гэта ўяўляю, з пэўнымі гуртамі, з пэўнай абстаноўкай, з пэўнай арганізацыяй. Вось мы недавно упершыню выступалі па-за межамі Менску, гэта ўвосень мы адыгралі канцэрт у Віцебску, і месяц таму зладзілі рытуал у Гародні. Там невялічкія клубы, таксама там барчыкі, але гэта перыферыя, гэта вельмі круты досвед. В гэтым сэнсе вельмі спадабалася. Але выступаць дзесьці ў маленечкіх клубах у Менску, напрыклад, ці там у незразумелых салянках, складах, мне гэта не цікава. Я хачу зрабіць выступ, то бок калі прыйдзе да гэтага час, будзе пэўная ўмова. Тады будзе выступ Заклён. А проста дзеля выступу гэта не трэба ні нам, слухачам, камусьці, можа быць, трэба прыйсці патусіць і адпачнуць, але ў мяне няма мэты, каб пабавіць найбольш народу. Гэта блэк-метал, гэта музыка не для баўлення часу. Гэта павінен быць Black Metal Fest, паўнавартасны, так? Не, я дапускаю сялякія сумежныя стылі,
можа быць, гэта не толькі там блэк-метал. Я ведаю, для некаторых людзей заклён не з'яўляецца блэк-метал, і нічога супраць не маю. Можна называць як заўгодна. Але гэта павінны быць гурты, якія вось адпавядаюць маёй унутранай нейкай унутранаму пачуццю, што я вось з гэтымі гуртамі заклён будзе глядзецца арганічна. Вось тады так. Гэта можа быць нейкі там Funeral Doom, а потым заклён. Гэта можа быць, мы выступалі з тымі ж Прагнавід, вось яны цалкам адпавядаюць таксама майму і светапогляду і разуменню музыкі. Гэта, ну, штосьці яшчэ могуць быць эмбіент, нейкія цікавыя гурты, калі гэта вось фестываль. А вось тут мы крануліся такой рэчы, ты гаворыш, для кагосьці і заклён не блэк, вось гэта тэма бяздонная. Што ты укладаеш у паняцце тру, і ці ёсць яно ўвогуле зараз, каму яно патрэбна, і ўвогуле вось раскажы падрабязней сваё стаўленне да гэтага. Я насамрэч слухаю вельмі багата рознай музыкі. Гэта не толькі метал. Я ўпэўнены, што шмат хто здзівіцца, калі пабачыць мой плейліст. Але сутнасць не ў гэтым. Што датычыцца блэк-металу, для мяне сапраўдны блэк-метал гэта нейкая такая сутнасць, гэта вось такая чорны бяздонны космас, вось гэта вось цемра вялізная, якая проста праз пэўных людзей на гэтай планеце знаходзіць нейкія такія вытокі і вось пранікае ў гэты свет. Вось што для мяне такое true black metal. А што датычыцца нейкай музычнай складаючай, што пэўныя там павінны умовы быць там адсутнасць там сінтэзатараў, як раней гэта ўсё было модна абмяркоўваць. Не, такога няма. Проста для сябе я штосьці слухаю, для мяне гэта, вось я адчуваю, што гэта true black metal, што гэта, ну, не true black metal, што гэта сапраўдны чорны метал. Вось гурты кшталту, вось, напрыклад, ісландская сцэна Свартідаўді. Вось для мяне гэта сапраўдны чорны метал. Даспела Мега, для мяне сапраўдны чорны метал. Туш узяць мглу, хаця таксама да яе стаўлення шмат хто кажа, вы пачытайце тэксты мгла. Вы пранікнеце крышачку далей за музыку, пачытайце тэксты, паслухайце гэта. Гэта сапраўдны для мяне блэк-метал. То бок, ну, а хаця насамрэч гэта ўся тэма сапраўднасці, несапраўднасці, гэта такое не вельмі актуальна для мяне. А як можаш ацаніць нашу беларускую блэк-метал сцэну? Што падабаецца, а што катэгарычна не даспадобы? Што можаш сказаць? Ды я насамрэч ужо пэўны час увогуле стараюся не ацэньваць чужую творчасць, а тым больш творчасць людзей, з якімі мяне там час зводзіць разам там. Таму штосьці, ну, мне падабаецца зараз як моладзь вось Фолксбрюхель, з якімі мы выступаем. Мне вельмі падабаецца тое, што яны робяць, і тое, як яны гэта робяць. Вось, з моладзі. Ну, легенды крыўскага беларускага блэк-металу, там Крук, Пэган, Карачун, яны ўжо сканалі. Мне вельмі падабаецца зараз, ну, в прынцыпе, раней падабаліся тое, што робяць нашчадкі Немарач-клана. То бок, раней, у часы там пестиленцій, калі яны толькі пачыналі, гэта была такая больш заходня арыентаваная музыка з лірыкай на ангельскай мове, адпаведна, ну і ў музыцы яно адчувалася. Зараз нашчадкі Немарачы, хто вось мае дачыненне да таго, яны зараз робяць крыўскі метал, яны пачыналі спяваць па-беларуску, з'явіліся такія праекты усялякія, як там Лёсазабойства, Ведзьміны пакуты, мне вельмі падабаецца. І вось гэта, вось яны таксама зараз спасціглі, скажем так, крыўскую цемру, і мне вось зараз вельмі-вельмі, гэта вельмі моцны такі падмурак для крыўскай блэк-метал сцэны. Вось. Ну, а так, мне, што датычыцца блэк-металу, а што датычыцца не толькі там блэк-металу, то таксама хапае цікавых з'яў і гуртоў. А што мне не даспадобы? Ды нічога, мне, ў прынцыпе, я стараюся заўжды абасоблена трымацца ад гэтага, і мяне няма нічога такога, каб мяне напруджвала. То бок, гэта тое самае, што ты вось сядзіш у лесе, табе тут кайфова, і цябе штосьці напруджвае, што штосьці там дзесьці ў горадзе. Ды не, мне ўвогуле, я не адтуль, і таму все добра, все ідзе як трэба, все развіваецца.
А ўвогуле, калі вось пабачыць, можна назіраць пэўную хвалю цікавасці да блэк-металу, асабліва моладзі. Як гэта можаш патлумачыць? Шчыра кажучы, я не заўважаю нейкай анамальнай цікавасці моладзі да блэк-металу цяпер. Мне падаецца, што тое, што было там 10 год таму, тое і цяпер. Можа быць, табе, як ты сумаўляешся з музыкамі, ты больш у гэтай тусоўцы круцішся, можа быць, табе гэта больш бачна. Я са свайго боку не бачу. У параўнанні з другімі класічнымі стылямі, там, з трэшам, з дэтам, з думам, нават з фолькам, вось блэк нейкую вось новае жыццё зараз атрымаў. Ну, можа быць, але, не ведаю, што наконт гэтага сказаць. Проста, што парог уваходу ў блэк-метал, менавіта проста як у музычны стыль, ён, напэўна, ўсё ж такі ніжэй, чым парог увахода там у трэш-метал, ці олдскул дэт-метал, ці проста дэт-метал. Гэта трэба вось унікнуць у сутнасць. А парог увахода ў блэк-метал, тым больш, што зараз з'явілася шмат такіх сумежных стыляў кшталту пост-блэк, всякія красты і іншыя, і людзі, там, моладзь, якая слухала раней там кор, яны так паціху там пост-блэк нейкі пачалі слухаць. Ну і традыцыйнае маё апошняе пытанне: навошта ўсё гэта? Ды не навошта, насамрэч. Просто мы ўсе жывем, штосьці робім, штосьці ствараем, і праз гэта нам падаецца, што мы кудысьці рушым. А насамрэч мы проста як тыя матылькі, што лятуць на агеньчык, каб знікнуць у полымі лёсаў, быццам нас ніколі і не было. Вось і ўсё. А на гэтым у нас сёння ўсё. Вялікі дзякуй за размову. Дзякуй. Паважаныя сябры і сяброўкі, а калі вам спадабалася гэта відэа, стаўце лайк, подписывайтеся на канал, слухайте Заклён і да новых сустрэч, сябры. Я ствараю усе гэтыя спевы толькі таму, што не магу інакш. Гэта як рана, як нарыў, які трэба час ад часу скрываць, каб выпусціць гной. І вось, калі мне надта пачынае балець, я ўскрываю гэтую рану. І менавіта гэты метафарычны гной і ёсць мае спевы. І аднойчы прыйдзе час, калі я застануся адзіным у сваім творчым вар'яцтве. Я буду сядзець сярод лесу, лупіць палкай па пні і выць з дурным голасам на поўдню. І гэта стане лепшым альбомам Заклён. Але цяпер я вельмі ўдзячны людзям, якія крочаць са мной поплеч і дазваляюць ажыццявіць гэты рытуал.